У спякотныя дні акунуцца ў мора нацыянальны мастацкі музей завяршае выставу «Айвазоўскі і марыністы». Экспазіцыя ў нестандартным фармаце прапануецца сінтэз некалькіх відаў мастацтва, жывапіс з музыкай і танцам. Таксама можна паслухаць лекцыю і адправіцца на экскурсію па марах з незвычайным выкарыстаннем святла і аўдыёвізуальнай тэхнікі. Формат этой экскурсии будет необычный, мы его опробуем впервые. То есть обычно это либо лекция, либо экскурсия. У нас будет музыкальный сет, это электронная музыка от молодого минского проекта. Это такая музыка, которая готовится прямо на месте и руководствуется каким-то таким порывом, атмосферой и настроением. Усяго на выставе ў музеі больш за 40 марскіх палотнаў.